Ці ваша нацыянальнасць вызначаецца надвор'ем? Ну, так бы ў 12 стагоддзі вось такі манах напісаў, і гэта лічылася б сур'ёзным навуковым фактам. Бо ўвогуле то ў сярэднявеччы слова нацыя было, але прыналежнасць да яе была такім, ведаеце, фанфікам для эліты проста. Да 12 стагоддзя мы ў сярэднявеччы ўвогуле не відзім фокусу ніякага на нацыянальнасці, але манахі складалі такія каталогі народаў. У каталогах народаў, напрыклад, манахі апісвалі жорсткасць піктаў, абжорства галаў. І ведаеце, у чым фокус? А ніякага з гэтых народаў ужо на той момант не існавала сотні год. Фокус у тым, што гэтая гісторыя для іх проста не была этнічнай. Яна для іх была выключна маральнай, рэлігійнай. Яны ранжыравалі гэтыя народы па блізкасці да кропкі, дзе пачнецца канец свету, напрыклад. Гэта былі проста такія маральныя папярэджанні дзеля таго, каб людзям было прасцей выратаваць сваю душу для іх. У 12 стагоддзі мы бачым распаўсюд такой медычнага падыходу да гэтага, і людзі лічылі, што нацыянальныя якасці існуюць як біялагічная такая рыса, якую фармуюць кліматычныя ўмовы, у якіх людзі жывуць. Але яны дзеляць гэта не так, як мы бы зараз падзялілі сучасныя народы. Яны гэта дзеляць на падставе горада-дзяржавы, якая там ёсць у нейкім адным рэгіёне Італіі. Яны параўноўваюць паміж сабою рэгіёны Францыі. І ў іх фармуецца вызначэнне нацыі як такога палітычнага арганізму, галавой якога з'яўляецца манарх. Здагадайцеся з 3 разоў, каму дужа спадабалася гэтае вызначэнне нацыі. Вось вам прыклад Бургундыі. Бургундскае герцагства ў 15 стагоддзі адчайна імкнулася стварыць такую адзіную бургундскую нацыю. Прытым, што гэта былі розныя людзі, якія размаўлялі на галандскай мове, на дыялектах французскай мовы. Але яны спрабавалі вось таксама зляпіць гэтых бургундцаў у адзін такі арганізм, аддзяліць яго ад французаў. Надаваліся пэўныя рысы гэтым бургундцам, і асобна там нават французскія храністы характарызуюць там гэтых бургундцаў пэўным чынам. Але Бургундыя апыняецца ў складзе Францыі, і ўсё скончваецца, ніякай бургундскай нацыі нібы і не было. І вось гэтая ўся эпічная гісторыя са стварэннем новых нацыяў, яна 99% людзей, то бок вось гэтых рабятаў-сялянаў, увогуле ніколі не цікавіла. Бо ўсё, што я вам апісаў, гэта ўсё пісалася для прыкладна 1-5% насельніцтва адукаваных людзей. У сялянаў лакальная была такая ідэнтычнасць, было такое слова патрыя, то бок радзіма, і пад патрыяй разумелі выключна рэгіён, з якога асоба паходзіць. А ўжо французскі бургундзец гэта гісторыя для арыстакрата, які хоча дужа падкрэсліць, каму ён там адданы.